Шаноўнае спадарства, на гасцінай Міхальскай зямлі прывяла ў свет і узгадавала сусветна вядомую пісьменніцу Раісу Ажэшка. Сардэчна вітаю вас усіх. Бусел над жнівом крылы распластаў, гоман спелых траў у лугі пазваў. І звініць касой рэка ў Бацькаўшчына родная мая. Толькі не піянер. Як жа пані Франя? Ночкаю пад ранне Бог дачушку даў ёй. Рады за яе. Ноч была трывожная, ды ў сабе пагожай, светлая, якая месячык даспеў. Ноччу навядзіла, ранкам, ой, на дзіва, навіна такая. Першы раз у садзе салавей запеў. Белы свет глядзіць навокал сонна, а ў ціхім садзе дзіўны салавей сваёй чароўнай песняй будзіць сонца. Кружочкам дробненькія хаткі, як сыны і дочкі для мілога таткі. Людзі, брычкі, коні, і да самай ночкі штось пяюць і звоняць дзіўныя званочкі. Гродзеншчыне. Тут, у Мелікаўшчыне, ў Гродне, яна навучылася бачыць прыгажосць у кожнай травінцы, у кожным чалавечым сэрцы. Яна казала: «Калі я хачу ўбачыць у сваёй памяці вобраз маёй радзімы, я бачу шырокія зялёныя лугі, сінюю стужку Нёмана і ціхія беларускія вёскі, дзе жывуць добрыя, працавітыя людзі». Ай, дарагі, каляровыя лугі, зялёныя гаі, запявалі салавеі, ты цвіці, расцвітай, сэрцу любы край, хай блакітных нябёс перарадзіўся ты род. Гарэла сосна палала, гарэла сосна палала, калі жанчына стаяла. Заглянула ў хату і ўсё зразумела. І нашаму брату працягнула руку, і сэрцам балела. Даецца хата бацькоў, хутор бацькоўскі не прадаецца. Сюды вяртаюсь я зноў і зноў, дзе адчуваю, як сэрца б'ецца. Мая. І хто нас уратуе, хто дасць нам сілу тую, каб здолеў ты акрэпнуць, каб узнялася я, не ўспамінаць былога? Лёгкий ясмином, белой залее землю. Ад шчырага смутку да звонкага смеху праходзіць жыццё чалавека на гэтай зямлі. Прайшлі гады, змяняліся эпохі, але і сёння вуліца Элізы Ажэшкі ў Гродні застаецца адной з самых прыгожых вуліц. Яе домік сустракае гасцей, нагадваючы пра вялікую жанчыну з добрым сэрцам. З тых мясцін пры Нёманскага.